TED-Ed. Веды, якімі варта дзяліцца. Хутчэй за ўсё, вы прыселі, каб паглядзець гэта відэа. І праседзіце прынамсі некалькі хвілін, і гэта нармальна. Але чым даўжэй вы сидзіце, тым мацней напружваецца ваша цела. Яно сядзіць і не можа дачакацца, калі вы ўстанеце і трохі пройдзецеся. Можа гучаць дзіўна, наша цела любіць сядзець, хіба не? Не зусім. Так, карысна ненадоўга прысесці, каб адпачыць і аднавіцца пасля стрэсу або фізічнай нагрузкі. Але з сённяшнім ладам жыцця мы сядзім нашмат больш, чым рухаемся. А наша цела проста не створана для пастаяннага сядзення. Насамрэч, усё наадварот. Чалавечае цела створана для руху. Гэта відаць па ўсёй яго будове. У нас больш за 360 суставаў і каля 700 шкілетных цягліц. Яны забяспечваюць нам плаўныя рухі. Унікальная структура цела дае нам здольнасць стаяць проста насуперак гравітацыі. Каб кроў нармальна цыркулявала, цела павінна рухацца. Нервовым клеткам рухі таксама на карысць, а наша скура такая эластычная спецыяльна, каб нам было прасцей рухацца. Дык калі кожны складнік вашага цела створаны для рухаў і не можа іх дачакацца, што будзе, калі доўга сядзець? Давайце пачнём з касцяка пытання. Літаральна. Ваш пазваночнік – гэта доўгая структура з костак і храстковых дыскаў паміж імі. Суставы, цягліцы і звязкі, прымацаваны да костак, трымаюць гэта ўсё разам. Звычайна мы сядзім, сагнуўшы спіну і сутулім плечы. Такая пазіцыя стварае моцны ціск на пазваночнік. З часам гэта прыводзіць да зносу міжпазваночных дыскаў, перагрузу звязак і суставаў. Цягліцы таксама напружваюцца, яны расцягваюцца, каб прыстасавацца да сагнутай пазіцыі. У згорбленым становішчы грудная клетка таксама зазнае ціск. Гэта значыць, што ў лёгкіх застаецца менш месца для паветра. І гэта вельмі шкодна, бо колькасць кіслароду, якая трапляе ў вашу кроў, таксама абмяжоўваецца. Шкілет абкружаюць цягліцы, нервы, артэрыі і вены, мяккія тканкі нашага цела. Само па сябе сядзенне сціскае і напружвае, і менавіта гэтыя далікатныя тканкі атрымліваюць самы моцны ўдар. У вас калі-небудзь дранцвелі або ацякалі канечнасці пасля сядзення? У найбольш сціснутых зонах вашы нервы, вены і артэрыі могуць блакавацца. Гэта абмяжоўвае нервовыя сігналы, выклікаючы здранцвенне, а таксама змяншае прыток крыві ў канечнасці, што вядзе да ацёкаў. Яшчэ працяглае сядзенне часова дэактывуе ліпапратэін ліпазу. Гэта фермент, які знаходзіцца ў капілярах і расшчапляе тлушчы ў нашай крыві. Таму, калі вы сядзіце, тлушчы перапрацоўваюцца горш, чым падчас руху. А як гэта ўсё ўплывае на наш мозг? Часцей за ўсё мы сядаем, каб заняцца разумовай працай, але іронія ў тым, што сядзенне можа ёй перашкаджаць. Пры маларухомым ладзе жыцця змяншаецца прыток крыві ў мозг, а кроў меней насычаная кіслародам. Вашаму мозгу патрэбна шмат крыві з кіслародам для ўтрымання ўвагі. Таму па меры зніжэння яго актыўнасці ваша канцэнтрацыя пачне падаць. На жаль, наступствы сядзячага ладу жыцця ёсць не толькі ў кароткай перспектыве. Даследаванні паказалі, што маларухомасць звязана з некаторымі відамі раку, сардэчнымі захворваннямі, а таксама можа спрыяць развіццю дыябету, праблемам з ныркамі і лёгкімі. Даследчыкі кажуць, што адсутнасць фізічнай актыўнасці можа быць прычынай 9% заўчасных смерцяў у год. Гэта больш за 5 мільёнаў чалавек. Звычка, якая здаецца бясшкоднай, насамрэч моцна ўплывае на наша здароўе. На шчасце, рашэнне гэтай праблемы вельмі простае і зразумелае. Калі вы вымушаны доўга сядзець, старайцеся трымаць спіну раўнейшай. Калі вы не мусіце сядзець увесь час, уставайце і рухайцеся як мага часцей. Магчыма, нават пастаўце сабе напамін на кожныя паўгадзіны. Не забывайце, што цела зроблена для руху, а не для сядзення. І раз відэа амаль скончылася, чаму б не ўстаць і пацягнуцца ўжо цяпер. Звадзіце сваё цела на прагулку, яно будзе ўдзячна. Агучана студыяй «Гаварун».
Шчыра дзякуем Мацею Маланцы Яліне Ваяйковым, Лявону С, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.